Прокурор займется скотиной. Генеральный прокурор мне доложит, какая ситуация по стране. Лукашенко загадал выращивать конопли. Внедрить новые культуры, соя техническая, конопля. Заяц побудує палацы для коров. Корова должна быть во дворце. Президент утек с палаца. Воскресенский погрожая Украине. Территории отдать. Русский язык в качестве второго государственного. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін, якіх сабралася вельмі шмат. Таму пачынаем. Лукашенко павіншаваў работнікаў сельскагаспадарчай галіны, ці, як цяпер стала модна казаць, аграрыяў, з іх прафесійным святам. Таму і ў нашым сённяшнім выданні аграрнай тэмы будзе шмат. Сёння сельскагаспадарчая галіна краіны ўваходзіць у лік найбольш эфектыўных у беларускай эканоміцы, гаворыцца ў віншаванні. Што тады можна казаць пра астатнія галіны эканомікі, калі ўжо сельская гаспадарка стала адной з самых эфектыўных? Настолькі эфектыўных, што пытаннямі гібелі скаціны прыходзіцца займацца ажно генеральнаму прокурору. Падеж был страшный. Трудно об этом говорить. Но в ближайшее время генеральный прокурор мне доложит, какая ситуация по стране. Пра гэта Лукашенко паведаміў, выступаючы на дажынках у Клімавічах Магілёўскай вобласці. Лукашенко пахваліў кожную вобласць. Берасцейшчына – это любоў да тэхналогій, Віцебшчына – это сялянская кемлівасць, Гомельшчына, па словах Лукашэнкі, як ніхто іншы ўмее спраўляцца з цяжкімі цяжкасцямі. А на Міншчыне – самыя лепшыя гаспадарнікі. Гродненщина. Желание экспериментировать, смело внедрять новинки. Трэба сказаць, што навінкі любяць укараняць па ўсёй краіне. Але Гарадзеншчына наперадзе ўсёй Беларусі. Так, у самім абласным цэнтры змагаюцца з лістотай. Прычым тут навінкі? Бо ў навінках знаходзіцца галоўная псіхлякарня ў Беларусі. Напрыканцы пахваліў ён і сваю родную вобласць, Магілёўскую. Могилевщина, которая завершает дожиночную эстафету регион со своей изюминкой. Відаць, тут он меў на ўвазе сябе любіма. Адным словам, як у гараскопе, для ўсіх знайшоў добрае слова, нікога не пакрыўдзіў. На дажынках у Клімавічах Лукашенко загадаў аграрыям на наступны год сабраць 11-мільённы ўраджай. Нават не загадаў, а папрасіў. В следующей пятилетке от сельчан снова ждем подвигов. Мы должны выйти на устойчивые 10,5 11 миллионов тонн зерна. 11 миллионов. Больше не прошу. 11 миллионов. Дай мільйон. Дай мне мільйон. У статыстыку ўраджаю зараз уключаюць, акрамя ўласна збожжа, рапс і кукурузу. Трэба яшчэ і бульбу сюды ўключаць. Гэта ж галоўная культура для беларусаў. Вось дзяўчына навучылася рабіць дэсерт – бульбу з шакаладам. У яго склад, акрамя бульбы і шакаладу, уваходзяць чыпсы, згушчонка і арахісавая паста. Дзяўчына запэўнівае, што дэсерт атрымліваецца вельмі смачны. І слонімскі мясакамбінат пачаў выпускаць сервелат з бульбай. А што, вельмі мудра. Да такой каўбасы і хлеб не абавязковы. Цікава, для якіх страў яшчэ можна бульбу прымяняць? Можа рабіць дзе каву ці касметыку? А вы як думаеце? Так што бульбу дакладна трэба ўлічваць у агульнай лічбе ўраджаю. Яна таго заслугоўвае. Тым больш пра гэта і Лукашенко кажа. Мы обеспечить должны Беларусь своими овощами, фруктами, рыбой по доступным ценам. Внедрить новые культуры, соя техническая, конопля, самобытные продукты. Можа, варта каноплі на герб змясціць разам з лёнам? Вунь на фантане дружба народа ў Маскве і ў самым цэнтры снапа. А то міліцыянты зараз з ёй змагаюцца, а некалішына прыносіла беларускім сялянам асноўны прыбытак. Лукашенко заклікае аграрыяў да чарговых подзвігаў. А дзе ж тым подзвігам месца, як не на вайне? І вайна ў Беларусі ідзе. Вайна з ураджаем. А на вайне не абыходзіцца без стратаў. 14 лістапада перад самым святам аграрыяў у Лунецкім раёне згарэў камбайн. Адным словам, камбайн ператварыўся ў амбайн. У гэтым годзе аграрыі паставілі свой асаблівы рэкорд. У бітве з ураджаем ад агню пацярпела 32 камбайны. З іх 12 знішчаныя цалкам. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам у распаўсюджванні беларускамоўнага відэакантэнту. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. А мы працягваем.
Выступаючы на дажынках, Лукашенко заклікаў начальства шевеліцца, а хто кратацца не будзе, таго ён будзе падсцёгіваць. У першую чаргу это тычылася кіраўнікоў раёнаў і абласцей. Губернаторов тоже надо в этом плане подстегивать, особенно предрайисполкому. Для астатніх беларусаў пагрозы былі больш страшнымі. Готовьтесь. Готовьтесь. Бомжей, тунеядцев в стране не будет. Відаць, будуць ссылаць на працу ў сельскую гаспадарку. І наогул трэба рыхтавацца да горша, бо Лукашенко вінаваціў беларусаў, што не трымаюцца свайго клачка зямлі і не хочуць на ім працаваць. Ён намякнуў, што гэты шматок зямлі ім яшчэ прыгадзіцца. Ухаживать за этими 40 сотками. Кто его знает, как жизнь сложится? Мы ж белорусы. А вось пра жывёлу ён паклапоціцца. Молочно-товарные комплексы в следующей пятилетке будут построены по всей стране. В загашниках мы корову держать не можем. Корова должна быть во дворце. И не потому, что это наше спасение. Вообще, я вот думаю, что такому животному, как корова, надо поставить в Беларусь памятник. У глыбокім это рашэнне Лукашэнкі прадбачылі, і помнік карове паставілі ўжо колькі гадоў таму. Цяпер чарга за іншымі рэгіёнамі. А будаўніцтвам комплексаў зоймецца сам Леонид Заяц, старшыня пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі нацыянальнага сходу па рэгіянальнай палітыцы і мясцовым самакіраванні. Ён ужо заявіў, што да 2030 года ў краіне не застанецца традыцыйных малочна-таварных ферм. Будуць адно толькі малочна-таварныя комплексы. Тут можа атрымацца як з тымі аграгарадкамі. Пабудаваць пабудуюць, грошы распілуюць і будуць стаяць тыя памяшканні пустыя. Пакуль Заяц палацы будаваць толькі збіраецца, прэзідэнт уцёк з палаца і схаваўся на расейскай вайсковай базе. Вельмі б хацелася, каб это быў той чалавек, які называе сябе прэзідэнтам Беларусі. Але гэта здарылася з іншым самаабвешчаным прэзідэнтам, кіраўніком Абхазіі Асланом Бжане. Ён уцёк са сваёй сталіцы Сухуми яшчэ 15 лістапада. Праўдападобна, ён схаваўся на расейскай вайсковай базе. Там ён правёў паседжанне свайго Савета бяспекі. Апазіцыя ж заклікала Бжане сысці ў адстаўку. Пакуль невядома, чым закончыцца падзеі ў самаабвешчанай Абхазіі. 2 гады таму Лукашенко гасціў у Бжаніі. Мы приехали с добром. А праз паўгода ў лютым 2023 года той прыехаў у Мінск. Цяпер жа, магчыма, Бжанію зноў прыйдзецца ехаць да Лукашэнкі. Вядома, з усім добром і на зусім, як былому прэзідэнту Кыргызстану. Тады Лукашенко, магчыма, яго і прыме ў сябе, нават грамадзянства можа даць. Пакуль Лукашенко пагражае беларусам, ягоны прапагандыст Васкрасенскі так асмялеў, што ў эфіры Азаронка стаў пагражаць Украіне. Нібыта ён сядзіць не ў эфіры Азаронка, а ў самім Крамлі. Поэтому хотите мир – будет мир. Территории отдать, русский язык в качестве второго государственного, руки прочь от православного люда и внеблоковый статус Украины. Тогда нацистские выродки могут сберечь остатки своей государственности. І не толькі аддаць акупаваныя тэрыторыі заклікае Васкрасенскі, але пагражае заваяваць усю Украіну разам з Киевом. А если вы думаете, что какой-то Трамп даст какие-то дальнобойные ракеты, вы можете эти ракеты засунуть себе в шахты ваши глубокие по назначению. Время изменилось. У нас сейчас сформировался, либо формируется новый мировой порядок. Таму украінцам не трэба мець ілюзіі адносна Лукашэнкі, бо менавіта ягоныя думкі агучвае Васкрасенскі. Бо інакш бы ён нават не заікаўся на эту тэму. Відаць, Васкрасенскі, як гэты спевак, лічыць Лукашэнку і Пуціна тымі, хто будзе вызначаць гэты новы парадак у свеце. Путин, Лукашенко, Кадыров, на земле они гаранты мира. На этом у нас усё. Не ўсё мы паспелі абмеркаваць, працягнем у чацвер. Жыве Беларусь! Слава Украіне!